В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Раскрыжаванне кат завершыў, аблашчыў кужаль кроў жыцця. Так, плашчаніца гэта першы, мой бел чырвона-белы сцяг. Гэтым вершам праваслаўнага монаха Іана, паэта Олега Бембеля, прагну распачаць маё кароткае слово у абарону нашага нацыянальнага сцяга. Той, хто мае вочы, не можа не бачыць і таго хрысціянскага зместу, который абазначае белы і чырвоны колер. Вядома, для хрысціян усё пачынаецца ад Хрыста. Паводле тагчасных звычаяў, пасля таго, як цела Хрыста па яго хвалебнай муцы было знятае з крыжа, яго пакрылі белаю тканінаю. А на гэтай белай тканіне адбілася кроў Хрыста, бо цела было ўсё параненае. На гэтай карціне Рэмбранта адлюстраваны гэты момант, калі цела Хрыста знялі з крыжа, на руках маці у белую тканіну завінаюць акрываўленае цела. Кроў Хрыста чырвоная на белым. І з гэтага часу гэта адзін з самых важных, самых папулярных сімвалаў хрысціянства — спалучэнне чырвонага і белага колераў. У адкрыцці святого Яна Багаслова у 19 раздзеле ідзе гаворка пра вершніка на белым кані. І вось конь белы, і той, хто сядзіць на ім, завецца верны і праўдзівы, і ён справядліва судзіць і ваюе, і апрануты ён у адзенне, змочанае крывёю, а яго імя названа Слова Божае. Прачытваецца выразны вобраз Христа, который стаўся Словом Божым, которое прыйшло на гэты свет. А ў 7 раздзеле адкрыцця чытаем пра мучанікаў за веру. Гэта тыя, што прыйшлі ад вялікага гора. Яны абмылі адзенні свае і выбелілі адзенні свае крывёю ягняці. Дзіўнае спалучэнне. Як можна крывёю, чырванню нешта выбеліць? А вось жа гэта багатая сімволіка. Сімволіка вернікаў, вызнаўцаў, мучанікаў. Христос проліў сваю кроў за нас, за наше збаўленне. Кроў чырвань. І мучанікі, яднаючыся з ахвярою Христа, вызнаючы сваю веру, проліваючы сваю кроў, абмываюцца ахвярою Христа, апранаюцца ў белыя шаты. А сімвал чысціні, сімвал беззаганнасці — гэта белы колер, сімвал перамененага хрысціяніна. Хрысціяніна, который штораз больш уподабняецца да свайго настаўніка Езуса, который проліў чырвоную кроў для адкуплення нас усіх. Гэта такое асноўнае значэнне
белага і чырвонага колераў, которые выводзяцца з новага запавету, з самой ахвяры крыжовай Хрыста. Бо калі ён вісеў на крыжы, застаў прабіты яго бок, і адтуль выплыла кроў і вада. Зноў спалучэнне белага і чырвонага, бо ў геральдыцы таксама ваду сімвалізуе белы колер. На гербах гарадоў, на сцягах спалучэнне белага і чырвонага колеру з'яўляецца вельмі даўно. Крыж святога Амвросія, Амвросія Міланскага. Гэта чырвоны крыж на белым фоне. Ён пачынае быць вельмі папулярным падчас крыжовых выправаў, і шматлікія хрысціянскія рыцары мелі такі чырвоны крыж на белым фоне. Гэта і крыж святога Якуба, і крыж святога Амвросія, а узорам хрысціянскіх рыцараў стаўся ў сярэднявеччы святы Георгій, святы Юры. І з таго часу у Еўропе, у заходняй Еўропе, хрысціянскай Еўропе, гэты крыж называецца крыжом святого Георгія, святого Юрыя. Ён таксама стаўся сцягам Англіі і шматлікіх іншых гарадоў. Святы Юрый стаўся для хрысціянскіх рыцараў прыкладам барацьбы за веру і за праўду. І з таго часу вельмі папулярны зрабіўся у заходняй Еўропе. Спатыкаецца на гербах розных гарадоў еўрапейскіх, як я ўжо казаў, на сцягу Англіі. Таксама у час крыжовых паходаў, калі хрысціянскія рыцары імкнуліся абараніць, вызваліць гроб Гасподні ад мусульманаў, вельмі папулярны робіцца так званы крыж Іерусалімскі, на падставе якога таксама зроблены сучасны сцяг Грузіі. Чырвоны вялікі крыж і 4 меншых крыжы. Адна з інтэрпрэтацый — гэта 5 ранаў Хрыста. І зноў жа на белым фоне, фоне чысціні, 5 чырвоных крыжоў. Чырвань — гэта сімвал мукаў Хрыста. Тут я таксама прывёў наверсе так званы орден святого Георгія. Орден, который быў у 18 стагоддзі устаноўлены імператрыцай расійскай Кацярынай II за ваенныя заслугі. І хацеў бы паказаць, што гэтыя колеры і так званай георгіевскай стужкі, 3 чорныя паласы і 2 жоўтыя ці аранжавыя, яны не маюць нічога супольнага са святым Георгіем, а хутчэй за ўсё адлюстроўваюць колеры імператарскага гербу расійскага, чорны ароў на жоўтым фоне. А так сапраўды георгіевскай стужкай, можна сказаць, з'яўляецца стужка бел-чырвона-белая. Колеры чырвоны і белы вельмі таксама папулярныя у літургічным адзенні, як усходнього, так і заходнього абрадаў. На мантыях славянскіх архієрэяў, асабліва усходнеславянскіх,
находятся 3 червоно-белые стужки, которые называются струмени альбо крыницы, по церковнославянску струи или источники, которые символизируют святло старого и нового заповетов, проповедование Слова Божого, до якого закликаны архірей, біскуп. І гэта бярэцца з фрагменту Євангелія паводле святого Яна, калі Ісус сказаў: «Калі хто прагне, няхай прыйдзе да мяне і п'е. Хто верыць у мяне, у таго, як сказано ў Пісанні, з улоння пацякуць рэкі вады жывой». Вось гэтыя струмені, гэтая ласка навучальная архієрэяў сімвалізуецца гэтымі 3 стужкамі. Але таксама можна заўважыць і другое значэнне гэтых стужак. Гэта тое, што навучанне, ласка навучання паходзіць ад Хрыста. А сімваламі Хрыста, вядома, з'яўляецца бель, гэта чысціня, праўда, святло Хрыста. На гары Фавор, час перамянення, заззяў Христос. Анёлы – белы колер, белыя шаты вызнаўцаў Хрыста і стужка чырвані, кроў Хрыста, которая проливается на откупленне свету. Вось бачым, іерэі праваслаўныя ўсходняй царквы маюць такую вопратку. І такая вопратка ўжывалася як з праваслаўнымі архіерэямі, так і грэка-каталіцкімі, бо вядома, што уніяцкая грэка-каталіцкая царква паўстала з паяднання усходняй царквы з заходняй, з рыма-каталіцкаю, і адбылося гэта на нашых землях пад канец 16 стагоддзя. Усе абрады і убранне, вопратка архіерэяў засталася традыцыйная, такая як была перад аб'яднаннем. Таксама гэта вельмі папулярныя колеры і ў рыма-каталіцкага духавенства. Бачым арнат у такіх колерах бел, чырвона-белым, мітра. Чырвоны колер ужываецца ў літургіі на ўспамін мучанікаў, на ўспамін на ўрачыстасць Духа Святога. А белы колер – гэта колер урачыстасці, колер вызнаўцаў. Тут таксама бачым капа, такое верхняе літургічнае адзенне. Бачым ягнё Божае, гэта сімвал Ісуса Хрыста, сімвал уваскрашэння, гэта сцяг перамогі, белы сцяг з чырвоным крыжам. Большасць даследчыкаў лічыць, што аўтарам сучаснага чырвона-белага сцягу, як сцягу нацыянальнага для беларусаў, з'яўляецца Клаўдзій Дуждушэўскі. Ці ствараючы гэты эскіз, ён кіраваўся хрысціянскім значэннем гэтых колераў чырвонага і белага. Невядома, няма ніякіх дакументальных крыніцаў, а ён у сваіх запісках сам гаворыць, што гэта колеры, которые ён взяў са спрадвечнага нашага гербу пагоні, з нашага старажытнага гербу пагоні. І геральдычна дапасаваў колеры гербу пагоні, белы і чырвоны, да эскізу свайго сцягу. Чырвона-белы сцяг пачаў шырока выкарыстоўвацца на пачатку 20 стагоддзя, і 5 жніўня 1918 года быў абвешчаны афіцыйна сцягам Беларускай Народнай Рэспублікі. Сцяг лічылі
нацыянальным для беларусаў такія знакамітыя хрысціянскія дзеячы каталіцкія, як Вінцэнт Гадлеўскі, который згінуў ад рук гітлераўцаў у Мінску у 1942 годзе, так і Адам Станкевіч, которого забілі савецкія ўлады. Гэты сцяг шырока быў распаўсюджаны як сцяг беларусаў у заходняй Беларусі ў міжваенны час, а 19 верасня 1991 года стаўся дзяржаўным сцягам Рэспублікі Беларусь. Хочу припомнить, что фашизм, который возник в Европе, он начал распаўсюджвацца только в 20-е годы. Фашизм итальянский, связанный с Муссолини, повстал у 1920-е годы. Национал-социализм у Германии так само повстал пасля Першай сусветнай войны у 20-е годы. Так само было и у Румынии. Испанская фаланга заснаваная была в 1933 году. Российская фашистская партия развивалась сярод эміграцыі, белой эміграцыі с 1930-х годов. Таким чынам, чырвона-белы сцяг паўстаў раней, чым усе рухі, звязаныя з нацызмам, з фашызмам. Пры паўставанні гэты сцяг не меў ніякага дачынення да фашыстоўскага руху ў Еўропе. А тое, што ён выкарыстоўваўся у акупаванай Беларусі, гэта яшчэ ні аб чым не сведчыць. Прапаганда гаворыць, што Гітлер ледзьве не пад тым сцягам ішоў на Маскву, але ж гэта, вядома, хлусня, і ніякіх пацвярджэнняў гістарычных гэтага не мае. Мы ведаем, якія сапраўдныя сімвалы фашызму, нацызму. Там таксама прысутны вельмі чорны колер, которого няма ў нашых сцягах. Чорны, чырвоны колер, найбольш папулярныя колеры, которые выкарыстоўваюцца ў фашыстоўскай сімволіцы. А падчас акупацыі таксама адчыняліся, напрыклад, церквы. Таксама можна сказаць, што церква праваслаўная супрацоўнічала з Гітлерам. І што ж, цяпер мы забаронім хрысціянства, забаронім праваслаўную церкву ці каталіцкі касцёл, таму што ён падчас акупацыі Беларусі меў большыя магчымасці для развіцця, для дзейнасці, чым падчас панавання бальшавікоў. Таксама было і з чырвона-белай сімволікай. Яна падчас фашысцкай акупацыі займела большыя магчымасці для ўжывання. Гэта не значыць, што яна была фашыстоўскім сімвалам. Таксама, як не з'яўляецца фашыстоўскім сімвалам хрысціянскі крыж, ці не з'яўляецца фашыстоўскай арганізацыяй праваслаўная царква. 1918 год. Беларуская Народная Рэспубліка. Чырвона-белы сцяг і герб пагоня. Гэта сімвалы, пад якімі беларускі народ заявіў пра сваё права людзьмі звацца, пра сваё права будаваць сваю незалежную дэмакратычную дзяржаву. І гэта пачатак пэўнай барацьбы з бальшавікамі, которые ўжо ў 1919 годзе заявілі аб стварэнні сацыялістычнай рэспублікі савецкай Беларусі. І ад таго моманту пачынаецца гэтая барацьба, которая ідзе дагэтуль, барацьба з савецкай мадэлі развіцця, а, вядома, камуністычная гэта мадэль, атэістычная. Як магчыма, каб
атэістычная мадэль мірна суіснавала з хрысціянскімі сімваламі. Гэта немагчыма. І цяпер беларускі бел-чырвона-белы сцяг і людзі, для которых ён з'яўляецца сімвалам нашай дзяржавы, нашай нацыі, змагаюцца з тымі, хто пад мадыфікаваным шмат разоў сцягам БССР, который з'яўляецца сцягам камуністаў, атэістаў, і вядома, што яны будуць змагацца заўсёды супраць хрысціянскіх сімвалаў, будуць заўсёды цягнуць нашу краіну у цемру. Шматлікія хрысціянскія дзеячы знакамітыя праз усё жыццё мелі ў сэрцы сваім наш нацыянальны сцяг. Гэта Александр Нацан, который шмат у Англіі працаваў над развіццём беларушчыны, который змагаўся таксама супраць фашыстаў у заходняй Еўропе. Гэта Ларыса Геніюш, паэтка праваслаўная, которая до конца жыцця лічыла сябе грамадзянкаю Беларускай Народнай Рэспублікі, хаця жыла ў сэльбе савецкай. Атэізм, барацьба з праўдаю, з Богам, ніколі не пагодзіцца з сімваламі праўды, чысціні. Але ёсць надзея, бо хрысціянства гэта рэлігія надзеі. І таксама як Хрыстос, который быў загорнуты ў плашчаніцу і схаваны ў гробе, на трэці дзень уваскрос. І засталіся па ім палотнішчы белыя з чырвоным следам ягонай мукі. Гэта знак ягонага схавання ў труне, але таксама знак ягонага уваскрасення, знак новага жыцця, знак адраджэння. Таксама я спадзяюся і жадаю усім нам, майму народу, адраджэння і новага жыцця. Жыцця ў праўдзе, справядлівасці і любові. Няхай доброславіць нас Бог. У імя Айца і Сына і Духа Святого. Амен.